Заходячы з дадзеных за тры кварталы бягучага года, Гродзеншчыне ўдалося не дапусціць істотнага падзення і захаваць індэкс фізічнага аб'ёму вытворчасці на ўзроўні мінулага года. Такія заявы прагучалі падчас пасяджэння гродзенскага аблвыканкама. Акрамя таго, удзельнікамі сустрэчы былі прааналізаваны вынікі за 9 месяцаў і намечаны далейшы курс развіцця сацыяльна-эканамічнага сектара вобласці. Некоторые отрасли показали достаточно существенный рост. Это, в первую очередь, сельское хозяйство, переработка. Это действительно спасибо нашим работникам села, которые обеспечили такое динамичное развитие своей отрасли. Естественно, наиболее пострадавшая отрасль – это сфера услуг. Это тенденция общемировая, здесь мы не являемся исключением. Но за счет того, что изначально у нас как бы бюджет был достаточно сбалансирован, за счет повышения развития в сельском хозяйстве переработки нам удалось компенсировать потери в сфере услуг. Эпідэміялагічная сітуацыя, выкліканая коронавірусам, паўплывала на аб'ёмы вытворчасці і продажаў, канстатуюць спецыялісты. Таму зараз вельмі важна быць гатовым да наладжвання знешнеэканамічных сувязяў па меры аднаўлення сусветнай эканомікі, падкрэсліў Уладзімір Каранік. Ідзе гаворка пра вяртанне гродзенскіх тавараў на традыцыйныя рынкі і адкрыццё новых для пастаўкі ўласнай прадукцыі. Наши перерабатывающие предприятия на сегодняшний момент открыты для поставки своей продукции, в том числе и в Российскую Федерацию. Тот период технических вопросов, когда шло согласование восстановления поставок, наши предприятия не тратили зря. За это время открыты дополнительные рынки. Мы достаточно активно работаем на китайском рынке, на азиатском. И мы думаем, что это тоже позволит нам существенно нарастить свои поставки на экспорт за счет того, что к нашим традиционным рынкам уже добавились новые для нас страны Дальней Туги. Праца па падтрымцы перапрацоўчай і сельскагаспадарчай галін застаецца прыярытэтам для рэгіёна, прагучала на сустрэчы ў выканкаме. У гэтай сувязі будзе прадоўжана тэхнічнае пераўзбраенне лініі буйнейшых прадпрыемстваў і асваенне новых вырабаў. Стаўка робіцца і на самастойны заробак. Стабільнае выкананне гэтых фактараў будзе мець адлюстраванне на дабрабыце жыхароў рэгіёна, што мае вялікае значэнне, падкрэсліў Уладзімір Каранік.